О Маці нястомнай дапамогі, улюбёная найсвяцейшая уладарка, міласэрная Дзева, ты заўсёды з міласэрнасцю ставішся да пакорных, якія з любоўю звяртаюцца да цябе. Выслухай мае просьбы, якія з поўным даверам табе даручаю. О Маці, ты бачыш мае змаганні, цярпенні, цяжкасці і патрэбы. Таму малю цябе, будзь міласэрнай да мяне, заступайся за мяне. Няхай твая нястомная дапамога заўсёды будзе са мною, каб падтрымліваць мяне, узмацняць і абараняць. У цяжкія гадзіны будзь маім суцяшэннем, падтрымкай у роспачы, абаронай ад непрыяцеляў маіх. О наймілейшая мая Маці, будзь са мною ў кожнай хвіліне дня і ночы. І зрабі так, каб я любіў Езуса, твайго Сына, больш за ўсё, а таксама цябе, Маці беззаганная, і служыў табе з любоўю да апошняга дня майго жыцця. Багародзіца Дзева, наша добрая Маці, маліся за нас да Езуса. О беззаганная Дзева, у дні тваёй славы не забывайся на трывогі бедных людзей. Звярні міласэрныя вочы на тых, хто знаходзіцца ў смутку і роспачы, хто змагаецца з цяжкасцямі, вусны якіх няспынна чэрпаюць горыч з кубку жыцця. Змілуйся над тымі, хто страціў сваіх блізкіх, і над тымі, хто любіць адзін аднаго, але жыве ў разлуцы. Змілуйся над самотнымі сэрцамі. Змілуйся над тымі, каго любім і за каго хвалюемся. Змілуйся, уладарка святая, над тымі, хто плача, моліцца і пакутуе. І дай нам усім надзею і святы мір. Амен.